Думвіры Альгерд і Кейстут зрабілі ўсё магчымае, каб пераемнасць улады пасля іх смерці адбылася хутка і бесканфліктна. Таму што паўза без каралеўя ў сярэднявеччы была добрай нагодай для варожых суседзяў атакаваць краіну, дзе няма вышэйшай улады. Кейстут паспяшаўся афіцыйна абвясціць вялікім князем Ягайлу, так бы мовіць, перадаў сцяг, не даўшы яму упасці, але гэта не ўратавала Літву ад нападу, прычым з некалькіх бакоў адначасова. З паўднёвага захаду атакавалі краіну венгерскія польскія войскі, з поўначы паўночнага захаду філіі Тэўтонскага ордэна пруская і лівонская. Венгерскі і польскі кароль Людовік Анжуйскі даўно рыхтаваў вайну з мэтай захопу ліцвінскай часткі Галіцка-Валынскай Русі. Смерць Альгерда прыспешыла гэты паход, і каля 10 ліпеня венгерскія войскі пачалі здабываць Белз, польскія адправіліся пад Холм. Палякі справіліся хутчэй, занялі горад і аб'ядналіся з венграмі пры асадзе Белза. Мясцовы князь Юрый Нарымунтавіч, унук Гедыміна, упарта бараніў замак, аблога якога цягнулася каля 7 тыдняў. Ён чакаў падмогу ад дзядзькі Кейстута. Але ўрэшце паддаў гэты замак пры пасярэдніцтве самога Кейстута. Нічога дзіўнага, стары князь рэальна ацэньваў сілы і не мог прыйсці з усім войскам на дапамогу пляменніку па прычыне ўзмоцненай актыўнасці Тэўтонскага ордэна. Акрамя Юрыя, ленную прысягу венгерскаму і польскаму каралю Людовіку прынеслі таксама князі Карыятавічы, Гедымінавічы, уладальнікі Падолля. Людовік Анжуйскі забраў у Юрыя Нарымунтавіча, ненадзейнага васала, Белскае княства і перавёў яго на дробнае ўладанне ў Галіцыі. Пасярэдніцтва Кейстута яшчэ адно сведчанне ягонага аўтарытэту і вялікай вагі на міжнароднай арэне. Цікава, што ў дамове нават фармальна не згадваўся вялікі князь Ягайла, што наводзіць на разважанні адносна ягонай рэальнай пазіцыі ў пачатку вялікакняжання. У 1377 годзе Літву актыўна атакавалі абедзве філіі Тэўтонскага ордэна. У канцы жніўня-верасні 1377 года, калі яшчэ працягваўся венгерска-польскі паход, інфлянскае войска на чале з ладмайстрам 2 тыдні з дапамогай абложных машынаў беспаспяхова штурмавала новы рускі горад, новым каструм рутэнорам каля Дюнабурга. Прыблізна ў той самы час прускі ландмайстар разам з госцем, рыцарам-госцем, герцагам Альбрэхтам III Габсбургам з Аўстрыі павёў атрад у 2000 коней на Жамойце. Гісторыкі звярнулі ўвагу на сінхроннасць агрэсіўных дзеянняў венгерска-польскага караля Людовіка і Тэўтонскага ордэна. Невядома, ці гэта вынікала з агульнай антылітоўскай скіраванасці іх палітыкі, ці была непасрэдная дамоўленасць. Гісторыкі высоўвалі і такую версію. На шчасце для Літвы спакойнай заставалася граніца на ўсходзе. Там татары і маскавіты ладзілі разборкі паміж сабой. У 1377 годзе аб'яднанае маскоўска-ніжагародскае войска пацярпела паразу ад татараў на рацэ П'яне, характэрная назва, якая пасуе да гэтай падзеі, бо яны пацярпелі паразу ад Мамаевай арды па прычыне нармальнай звычайна для расейцаў. На рацэ П'яне татары заспелі расейцаў знянацку, бо тыя былі п'яныя, як запісаў летапісец, а ездзяху і порты з плеч спускавшы, а мёд піяху да п'яна. Такім чынам, у першыя месяцы пасля смерці Альгерда дзяржава выстаяла ў цяжкім змаганні са знешнімі ворагамі, хоць і панесла страты ў Галічыне і Валыні. Ліцвінскі думвірат фармальна працягваўся, прынамсі фармальна працягваўся ў асобах Кейстута і Ягайлы. Ягайла не быў заўважаны ў знешнепалітычных дзеяннях Вялікакняства Літоўскага больш 2 гадоў ад пачатку вялікакняжання, да 1379 года. Інакш было ва ўнутранай палітыцы. Праз некалькі месяцаў пасля пачатку вялікакняжання Ягайла выгнаў у эміграцыю свайго старэйшага адзінакроўнага брата Андрэя Полацкага, самага заслужанага сярод усіх удзельных князёў.